Ціск на незалежных журналістаў Беларусі б'е рэкорды. Толькі цягам апошніх 2 тыдняў затрымана ў 2 разы больше журналістаў, чымся за ўвесь мінулы год. Паляванне з боку спецслужбаў ідзе ў першую чаргу на тых рэпарцёраў, якія онлайн асвятляюць маршы недармаедаў. Пад рэпрэсіўны каток найчасцей трапляюць журналісты, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам Белсат. Аркадь Нестеренко. С пачатку 2017 года падчас выканання прафесійных абавязкаў былі затрыманыя 34 журналісты. Самыя рэзанансныя затрыманні адбыліся ў мінулую суботу, калі на журналістаў Белсату сілавікі зладзілі сапраўднае паляванне па ўсёй краіне. Зараз нас заводзяць у міліцыю, мы вымушаны выключыць камеру, так як супрацоўнікі кажуць, што калі мы гэта не зробім самі, то гэта яны зробяць за нас. Пра тое, што было ў барысаўскім раусе, распавяла Вольга Чайчыц падчас прэс-канферэнцыі ў Беларускай асацыяцыі журналістаў. Калі выключыць тое, што было ў прамым эфіры, а што ўжо было па-за камерай, канешне, псіхалагічны ціск быў. Тое, што мяне вельмі абурыла, што ў час вобшуку яны хацелі, каб я распранулася, іх здымаць гэта ўсё на відэакамеру. Я лічу, што гэта адзін з спосабаў катавання, проста прыніжэння маёй асобы. Чаму менавіта журналісты Белсату прыцягнулі ўвагу сілавікоў, кажа кіраўніца Менскага бюро нашага тэлеканалу Святлана Калінкіна. Журналісты Белсату не проста расказваюць, што адбываецца, яны паказваюць, што адбываецца, і людзі на свае вочы могуць бачыць, як дзейнічаюць супрацоўнікі міліцыі, што яны робяць, як яны затрымліваюць людзей, што кажуць людзі ў рэгіёнах. Тут супрацоўнікаў Белсату нельга абвінаваціць у тым, што яны нейкую не тую рэальнасць падаюць. І гэта для ўлады самае страшнае. Некалькі гадзінаў у раусе, пашкоджаная тэхніка, штрафы, а таксама верагоднасць адміністратыўнага арышту. Гэта ўжо звыклая прафесійная рызыка, з якой усцяж сутыкаюцца незалежныя журналісты. Але ў Гомлі мясцовыя ўлады пайшлі яшчэ далей. У Ларысы Шчыраковай, якая супрацоўнічае з Белсатам, пагражаюць забраць сына. Гэта была такая прафілактычная гутарка, яны яе даводзілі, што я займаюся супрацьпраўнай дзейнасцю, што з-за гэтага у мяне могуць быць праблемы з дзіцяці, сям'я будзе пастаўлена ў стан сям'і, якая знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы, і гэта будзе падстава, каб ушчаць потым працэдуру адабрання дзіцяці. Так? І такім чынам за маёй дзейнасці дзіцяці можа апынуцца ў інтэрнаце. Вось такая размова была з маёй матуляю. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў, за ўвесь мінулы год у Беларусі затрымалі менш рэпарцёраў, чымся за апошні месяц, з пачатку пратэстаў супраць прэзідэнцкага дэкрэту нумар 3. Дзяржаўныя медыі проста ігнаруюць рэакцыю людзей на дэкрэт аб дармаедах. Сваё абурэнне дзеяннямі ўлады, умовамі жыцця і працы беларусы могуць выказаць толькі праз незалежныя медыі. Ціск на журналістаў – гэта спроба замаўчаць падзеі сёлетняй вясны, кажуць адмыслоўцы. Вы хоть понимаете, что вы делаете? Кто сидит там, он больной человек. Нет, Лукашенко больной, ладно. Ну а вы же в городском исполкоме решайте вопросы, давайте работу, давайте строить, давайте город. Я не знаю, надо что делать. Ребята, надо что делать. У сераду прадстаўнікі Беларускай асацыяцыі журналістаў маюць намер сустрэцца з намеснікам міністра ўнутраных справаў Мікалаем Мельчынкам і нагадаць, што перашкода працы журналістаў – гэта, згодна беларускаму заканадаўству, злачынства. Ужо бліжэйшым часам калегі плануюць падаць заявы на тых супрацоўнікаў міліцыі, якія перашкаджаюць нам займацца сваёй прафесійнай дзейнасцю. Міліцыянтам варта было перагартаць крымінальны кодэкс і ўзгадаць, што перашкода працы журналістаў караецца да 3 гадоў пазбаўлення волі. Аркадь Нестеренко, Белсат.